Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Сёння прагучыць невялікая замалёўка таленавітага беларускага пісьменніка Змітряка Бядулі. Назва «Як у Бібліі». Далучайцеся, калі ласка, да зместу твора, які прагучыць на беларускай мове, спеву і майго падсумавання. Ехаў Сымон з кірмашу да хаты, і раптам стоп-машына. Кабыла занаравілася, не ідзе, ды і годзе. Часам яна рабілася ў яго вельмі капрызнай і без меры упартай. Сымон пачаў яе угаворваць добрымі лагоднымі словамі, і так, і гэтак. На словы ён быў вялікі майстар. А яна хоць бы што. Ні з месца, як бы не да яе гавораць. «Добра, — кажа Сымон, — ведаю я твою хваробу, ведаю і лякарства». І Сымон, доўга не думаючы, злез з калёс, падышоў да плота, выламаў парканіну, вярнуўся да воза і пачаў біць кабылу. Так шчыра і моцна біў, аж сам змарыўся. І чым болей біў, тым болей яшчэ біць хацелася. Ён чуў у гэтым нейкі асобны смак і вялікае задавальненне. Ён спаганяў злосць. Кабыле ён плаціў за крыўды, што меў і ад жонкі благой, ад пана ганебнага, ад суседзяў, ад свету ўсяго. Усё стаяла перад яго вачыма жывюсенька. А ён толькі скрыгатаў зубамі і махаў парканінай над крыжом кабылы з такім імпэтам, што аж гудзела і свістала ў паветры. Кабыла ад такой кары яшчэ болей зафанарэбілася, яшчэ болей узбунтавалася, ды забрыкала заднімі нагамі. А бунт сваім чынам мае вялікую сілу. Чым болей бунтуешся, тым яшчэ болей бунтаваць хочацца. Ды калі яшчэ за гэта б'юць, дык тады бунт адно толькі збавенне і ўцеха. Хочацца, каб цябе білі дзеля таго толькі, каб бунтавацца. Бунтавацца без канца і меры. Хай лопаюцца, хай трэскаюцца. Аднак урэшце кабыла не выцерпела і голасам чалавечым загаварыла, як калісьці асліха Валаама. Ды тут камень загаварыў бы, не толькі жывёліна. «За што ты мяне б'еш? За што?» – пачала кабыла. «Добры з цябе гаспадар. Ці не надрывалася я ў цябе пад самымі цяжкімі вазамі? Ці не я заворвала ў цябе твой камяністы шнур? Ці не ты на мне ездзіў з кірмяшу, ліхі і п'яны, як свіня? Ці не я выстойвала цэлымі гадзінамі галодная і халодная ля карчмы, цябе чакаючы, а потым да самых варот тваёй гаспады цябе як калоду цягала? Усе рэбры мае ты паламаў, толькі скура ды косці асталіся. Не, я болей не магу так. Ні за што на свеце не дазволю, каб ты здзекваўся надо мною. Дзе тваё сумленне, няўдзячны чалавек?» Кабыла душылася сваімі словамі. Вочы яе памутнелі і наліліся крывёю. Ніжняя губа апусцілася ўніз. Крывавая пена пакрыла ею ўсю. Бакі былі моцна сцягнуты з голаду, а хрыбет і рэбры тарчэлі вострыя і сухія. Сымон вылупіў вочы і не ведаў, што адказаць. Нешта ўзбудзілася ў яго душы такое, што страсянула яго з ног да галавы. Чалавек як бы прачнуўся ад доўгага сну нядбаласці і абібоцтва. Пытанні за пытаннямі, як цэлы рой аваднёў, пачалі кружыцца ў яго мазгах. Мо праўда, я сам ва ўсім вінават, а не людзі. Чаму я заўсёды іншых віню ў сваім горы? Чаму я такі дзікі, цёмны, злосны і дурны? Ці ж не я мог жыць так, як суседзі? Чаму я раблю тое, ды не сёе? Чаму з мяне ўсе смяюцца? Сымон такі, сякі і гэтакі, кажуць людзі. Чаму я вінавачу заўсёды таго, хто не вінават? Пытанні проста
тоўпіліся ў яго атуманенай галаве. Што рабіць, ды што рабіць? Ён развёў рукамі ў вялікай роспачы. А кабыла пры гэтым павалілася на ўсе 4 нагі свае і плакала, галасіла так моцна, што худое цела яе страшэнна траслося. Потым яна сціхла, не маючы болей сіл плакаць і стагнаць. У Сымона ад вялікага жалю ажно ў грудзях нешта каменем спёрлася, што ён дыхаць не мог. «Бедная пакутніца», – падумаў ён, будучы пэўны, што кабыла ўжо здыхае. І тут новы страх яго агарнуў. Што ж буду я цяпер рабіць у гаспадарцы без апоры гарапашніцы? Якая б ні была кабыла, а ўсё ж такі яна ўжо гадоў мо з 10, як шчыра мне служыць, беззупынна працуе. Я ж прападу без яе, за нівошта прападу. Яшчэ горшае, чым раней жыццё малявалася яму. Лепей як лепей, а горай заўсёды можа быць. Во дзе прыйшла пагібель на маю бедную галованьку. Чорныя, як ноч, думкі апанавалі Сымона. Ён тапіўся ў іх, як у глыбокім возеры. Што будзе, ды што будзе. Але як топішся, дык за брытву хопішся, а паратунак мільгануў і яму. Зусім забыўся, што скура ад кабылы нечага варта. Гэта ж будуць боты, ды яшчэ якія, а то ўсё жыццё ў нейкіх атопках цягаюся. На чалавека напала вялікая радасць. Урэшце ён абуе боты, зробіцца добрым гаспадаром і будзе мазаць боты ў кожную нядзелю добрым бярозавым дзёгцем. А як трэба будзе ісці на кірмаш, дык ён іх ускіне на плечы і пойдзе. Эга, гэткая пара ботаў, не жартачкі якія, яны бадай вартней каня, і вадзіцца не трэба з імі, і карміць не трэба, і наравіцца не будуць, і нукаць, і тпрукаць на іх не прыйдзецца. Ускінуў на плечы і валяй, куды вочы глядзяць. Ляці арлом, свет вольны, ідзі куды сабе хочаш. Боты – гэта не тое, што лапці. Тут такая вялікая радасць агарнула Сымона, ажно ён сам дзівіцца пачаў. На якога ражна людзі жаляцца на сваё гора. І свет не такі кепскі, як здаецца спачатку, і жыць можна, ды не абы-як, толькі б ахвота была. Мабыць, у людзей ахвоты няма добра жыць на свеце. Цвёрда і ясна вытлумачыў сабе Сымон заблытанае жыццёвае пытанне. Дурні ўсе, строга асудзіў Сымон увесь людскі род. У яго самога з'явілася раптам вялікая гордасць. Ён адзін зразумеў, як трэба жыць. Ён адзін ведае, дзе сабака зарыты. Як матылі пад летнім сонцам пырхалі яго думкі бліскучыя і светлыя. Чалавек павярнуў аглоблямі ў другі бок і проста шчаслівым зрабіўся. Ад вялікага шчасця Сымон таўхануў кабылу ў бок нагою. Кабыла раптам зноў ажыла, ускочыла на ногі, вырвалася за глобель і стала дуба. З воч яе сыпаліся маланкі. Грыва калматая натапоршылася, хвост трубой падняўся, і яна, як страшны звер, кінулася на яго. Сымон крыкнуў ад страху і прачнуўся. Сымоніха малаціла зграбна і спрытна качаргою па яго карку і голасна лаялася на ўсю вёску. Тут толькі Сымон успомніў, што на кірмашы выпіў лішнюю чарку і, едучы да хаты, крыху задрамаў. Ён ляжаў на возе ля варот, а кабыла стаяла спакойна, апусціўшы галаву, гледзячы тупымі слязлівымі вачыма ў зямлю і, як нямы сведка, чуць-чуць кратала ніжняй павіслай губой. Чего еще не сделал Бог для вас? Для вашей жизни мир был Богом создан. Земля цветущая и небо в звездах. Все это сотворил Бог ради вас. Он щедрой рукой вам подарил земные необъятные просторы, леса и реки, и моря, и горы, и ночь, и тишину, и свет зари.
здесь Творца хвалите и низко голову пред Ним склоните. Но Бог еще сумел вам что-то дать. Он в завершении всех великих дел, чтоб силу благодати вы познали. Пришел к вам сам через вселенной дали, свою любовь вам подарить хотел. И Божий Сын спустился к вам с небес, чтоб неземною вас обнять любовью. За вас Он умер, жертвуя собою, и чтобы жили вы, Иисус воскрес. Бог любит вас, Он вас любил всегда. Его любви неведомы пределы, и все, что мог, Господь для вас соделал, и все, что мог, Господь для вас отдал. Чытаў і думаў, колькі вакол нас незадаволеных людзей, якія толькі мараць змяніцца. Сапраўды, што павінна здарыцца, каб жыццё пайшло ў іншым, незвыклым, неграхоўным накірунку. Кабыла загаварыць, хвароба прыйсці, бяда пастукаць у дзверы, альбо зямное падарожжа амаль што скончыцца. Хочацца, каб нечаканы сон Сымона сніў нам, каб пытанне і радасць ад разумення выйсця былі нашымі. Пакуль чалавек жывы, ёсць надзея. Пакуль гучыць хрысціянскае вучэнне, захоўваецца аптымізм. Аднак не трэба чакаць цудаў, можна не дачакацца. Варта прачытаць гісторыю пра багача і Лазара з Евангелія паводле Лукі, 16 раздзел. Яна сцвярджае добрую думку. Не слухаеш Божае Слова, цуд не паможа. Слухаеш і выконваеш, цуд не патрэбны. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вамі быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Бог любит вас, Он вас любил всегда. Его любви неведомы пределы, и все, что мог, Господь для вас соделал.